астравецкім раёне мужчына атрымаў пёкі калі гатаваў ежу на газавае пліце За ён дастаўлены ў рэанімацыйнае аддзяленне ў цяжкім стане у інцдэнт азначаны ў аграгарадку Малі. Мясцовы жыхар 1966 года нараджэння гатаваў. Яго ўвагу штосьці адцягнула, у гэты момант успыхнула ежа на пліце. Мучына пачаў тушыць агонь, але на ім загарэлася вопратка. Калі з полымям удалося справіцца, родныя выклікалі хуткую дапамогу. Пасля агляду медыкаў мужчыну шпіталізавалі ў рэанімацыйнае аддзяленне раённай бальніцы.